З усіх, хто тут присутнічає, у нас нема пашпартоў. Вызваленыя палітвязні кажуць, што ім не аддалі пашпарты. Пра гэта на першым брыфінгу расказаў праваабаронца Уладзь Лапковіч. Наконт дакументаў, то не все наши групы, як вы ведаеце, тая група, якая вызвалена, там адбылася пэўная селекцыя, чым думалі супрацоўнікі беларускіх спецслужбаў, якія арганізоўвалі гэту спецаперацыю, я не ведаю. Ну, прынамсі, у мяне і у маіх там калегаў па нашай прэс-канферэнцыі няма пашпартоў. Нам выдалі такую даведку аб вызваленні, такая аркуша паперы А4, на якім наш фотаздымак, аб тым, што мы вызваляемся, і нашы там пэўныя пашпартныя дадзеныя. Мы вельмі ўдзячны украінскаму боку за то, што ён нас прыняў без дакументаў увогуле, але ж мы не ведаем, што з намі будзе далей. Пакуль што сёння выходныя, мы яшчэ не ведаем, мы вельмі спадзяемся, што назад нас не аддадуць, так што зараз толькі наперад. І што, як я думаю, што мы далей зможам нейкім чынам натуралізавацца, мець дакументы, юрыдычны статус і далей працягваць сваю дзейнасць. Дзякуй.